Добрый вечер, сябры. Працягваем жыві эфір Белсату. І зараз аналітычная праграма «Размова». З вами Віталь Цыганкоў. Недавняя канферэнцыя ў Нюрнбергу на тэму злачынстваў цяперашняга беларускага рэжыму на самой справе пакінула шмат пытанняў. Ці варта рэалістычна спадзявацца на тое, што заходнія ўрады могуць прызнаць Александра Лукашэнку тэрарыстам, а ягоны рэжым тэрарыстычным? Чаму дагэтуль так і не пачаліся працэсы ў справах аб катаваннях беларускіх грамадзянаў, хаця адпаведныя заявы пададзеныя ў некаторых еўрапейскіх краінах? Чаму Нямецчына традыцыйна лічыла Беларусь расійскую сферу ўплыву, і ці можа гэта стаўленне змяніцца пры новым урадзе ў Берліне? Гэтыя ды іншыя пытанні абмяркуем з нашым сённяшнім госцем. На сувязі з Дюссельдорфу гісторык Александр Фрыдман. Добрый вечер, Александр. Добрый вечер, Виталь. Дякую за запрошение. Дякую, што далучыліся да нас. Ну вот давайте пачнем адразу з гэтага, можа быць, самага такога рэзкага пытання. На канферэнцыі ў Нюрнбергу было заявлена, што Александра Лукашэнку варта прызнаць міжнародным тэрарыстам. Пра гэта гаварылі і беларускія ўдзельнікі, і некаторыя дэпутаты, да іншыя ўдзельнікі з еўрапейскіх краінаў. Але наколькі, па-вашаму, гэта рэалістычная ідэя не толькі як маральная, а менавіта з пункту гледжання канкрэтнага палітычнага выканання. Як мне падаецца, гэта не зусім проста, скажем мягка. І калі вы з гэтым згодны, то давайте паспрабуем адказаць на пытанне, чаму гэта не зусім проста. Ну, гэта сапраўды, гэта палітычнае рашэнне, якое павінна быць прынята, і вось самі гэтыя тэрміны тэрор, тэрарызм, тэрарыстычная дзейнасць гэта вельмі моцныя тэрміны. Все ж залежыць ад таго, якую палітыку будзе працягваць беларускі ўрад. Калі мы паглядзім на заходнюю рыторыку, прынамсі, гэтая рыторыка яна робіцца куды больш жорсткай. Калі мы нават параўнаем, як называлі Лукашэнку год таму, як яго называюць сёння. Таму шмат што залежыць ад таго, якія наступныя крокі будзе рабіць беларускі рэжым. Калі палітыка Лукашэнкі будзе яшчэ больш радыкальнай, а крокі рэжыма Лукашэнкі яшчэ больш непрыемныя для еўрапейскіх краін, дык цалкам магчыма, што калі-небудзь будуць ужыты і такія тэрміны. Ну, але ці было калі-небудзь гісторыі, калі чалавека, які дэ-факта з'яўляецца кіраўніком дзяржавы, няхай і нелегітымным, калі-небудзь прызнавалі тэрарыстычным аб'ектам, тэрарыстам. Вось прыводзяць часам прыклад, што прызнавалі такую арганізацыю, гэта вартавыя ісламскай рэвалюцыі ў Іране. Але нават там не прызнавалі ні кіраўніка КНДР, ні кіраўніка Сірыі цяперашняга, ні кіраўнікоў Ірану не прызнавалі тэрарыстамі. Ну, калі мы возьмем гістарычныя прыклады, ёсць прыклад лідара лівійскай рэвалюцыі, шматгадовага прэзідэнта Лівіі Муамара Каддафі. Стаўленне заходніх урадаў, амерыканцаў, еўрапейцаў да Каддафі змянялася, і рэжым Каддафі сапраўды займаўся тэрарыстычнай дзейнасцю. Таму гэты рэжым і адкрыта называлі тэрарыстычным. Ну, тут жа пытанне ў тым, хто гэта будзе рабіць. Нейкія палітыкі, альбо будзе прынята рашэнне на ўзроўні парламентаў, нацыянальных парламентаў, ці гэта будуць нейкія выказванні дзяржаўных дзеячаў. Такія выказванні я б не выключаў. Можа, яны нават ужо былі, мабыць, палітыкі, якія заходнія нават палітыкі, якія менавіта такі тэрмін ужывалі ў дачыненні да Лукашэнкі. Што ж тычыцца рашэння нейкага ўрада ці заява парламента, я маю на ўвазе, напрыклад, гэта ці Нацыянальная асамблея Францыі, альбо нямецкі Бундестаг. Ну, выключаць такога я б не стаў, калі нешта будзе зусім надзвычайнае з беларускага боку. Але на дадзены, на сённяшні момант мне гэта падаецца маларэалістычным, што вось такая заява будзе, і менавіта тэрмін тэрарыст, тэрарыстычны рэжым будзе ўжыты. Я магу яшчэ патлумачыць таксама аргумент, чаму гэта вельмі складана, бо калі сказаў А, трэба гаварыць Б. Калі нейкага кіраўніка дзяржавы прызнаюць тэрарыстам, то што далей? Ці азначае гэта, што трэба арганізоўваць нейкую аперацыю па яго нейтралізацыі, як амерыканцы пасля нападаў на сусветны гандлёвы цэнтр вымушаны былі арганізоўваць разам з міжнароднай кааліцыяй
аперацыю ў Афганістане супраць Аль-Каіды. І калі называць кагосьці тэрарыстам, это азначае, што трэба далей прадпрымаць нейкія дзеянні, ну, ледзь не ўзброеныя супраць яго. Але вот на такое сапраўды на сёння, па-мойму, ніхто не гатовы. Не, ну гэта абсалютна выключана, і калі нейкія палітыкі сапраўды называюць Лукашэнку тэрарыстам, то гэта хутчэй за ўсё такі сродак рыторыкі, каб яшчэ зрабіць крытыку Лукашэнкі больш моцнай. Но калі мы паглядзім на гэтае пытанне сапраўды з гэтага боку, калі нейкі ўрад ці нейкі парламент еўрапейскі прыме такое рашэнне, такую рэзалюцыю і абвесціць рэжым Лукашэнкі рэжымам тэрарыстычным. Гэта ж фактычна нічога не зменіць. Ну вось добра. Сёння лічылі дыктатарам, заўтра будуць лічыць тэрарыстам. Сітуацыя ў Беларусі ж ад выкарыстання тэрмінаў прынцыпова не зменіцца, бо на захадзе у еўразвязі і ў Злучаных Штатах дакладна ведаюць, што магчымасці ўплыву на сітуацыю ў Беларусі яны існуюць, безумоўна існуюць, але яны не такія, каб еўразвяз альбо Злучаныя Штаты былі ў стане хутка змяніць сітуацыю ў Беларусі. Ёсць яшчэ одно важнае пытанне, якое ўздымалася на Нюрнбергскай канферэнцыі, уздымаецца многімі зараз і па-за канферэнцыяй. Гэта тыя самыя справы па універсальнай юрысдыкцыі, пра якія шмат кажуць, але чамусьці у якіх няма прагрэсу. Ужо вядома, што многія беларусы падавалі свае заявы ў некаторых еўрапейскіх краінах, называюцца Германія, Польшча, Літва, Чэхія, але гэта інфармацыя пра гэта была ўжо шмат месяцаў таму, і з таго часу няма ніякага прагрэсу гэтай справы, не прымаюцца, пакуль не пачаты працэсы. Па-вашаму, што тут, у чым праблема? Ну тут, па-першае, праблема агульная, бо юстыцыя працуе досыць марудна, а гэтыя беларускія справы, яны прыярытэтнымі для юстыцыі той жа нямецкай альбо чэшскай ці іншай яны не з'яўляюцца. Ёсць, канешне, наколькі я разумею, юрыдычныя моманты, юрыдычныя асаблівасці, но мне гэта ацэньваць досыць цяжка, бо я спецыялістам у юрыдычнай галіне не з'яўляюся. Тое, што я чытаў альбо чуў ад тых людзей, якія напрамую займаюцца гэтымі справамі, яны бачаць пэўныя складанасці, але яны ставяцца і далей аптымістычна для ўсей гэтай гісторыі і ўпэўнены, што гэтыя расследаванні, якія павінны пачацца, ці ўжо першапачатковыя расследаванні, якія ідуць, што яны завершацца лагічным вынікам, так бы мовіць, працэсам. Калі гэта можа быць? Гэта ўжо іншае пытанне. Але, безумоўна, гэта справа складаная, яна будзе цягнуцца, але ёсць яшчэ адзін пэўны чыннік — палітыка Лукашэнкі, бо паколькі крокі таго ж Лукашэнкі робяцца ўсё больш і больш радыкальнымі і падставаў для расследаванняў з'яўляецца ўсё больш і больш, то можна сыходзіць з таго, што расследаванні будуць працягвацца і паглыбляцца. Я думаю, тут у нас ёсць дастаткова аптымістычны гістарычны прыклад. Гэта расследаванне па справе збіцця Боінга над Донбасам, дзе хоць пры всем супраціве расійскіх удзельнікаў гэтай трагедыі суд адбыўся, суд вынес адпаведныя рашэнні без іхняга ўдзелу. Так, што тычыцца Лукашэнкі, Лукашэнкі не пазайздросціш, бо такой спакойныя гады пасля таго, як ён пакіне прэзідэнцкую пасаду, яго не чакаюць. Вось гэтыя спробы асудзіць яго, спробы весці расследаванне, ўсё гэта будзе працягвацца. Таму Лукашэнку варта паглядзець на лёс генерала Піначэта, які таксама быў упэўнены, што пасля таго, як ён пакіне ўладу і атрымае пэўны імунітэт, яго ніякія праблемы ўжо ў гэтым жыцці, асабліва юрыдычнага кшталту, чакаць не будуць. Але ўсе апошнія гады жыцця Піначэта прайшлі менавіта ў спробах юстыцыі дамагчыся таго, каб ён прадстаў перад судом і быў пакараны за тыя злачынства, якія ён здзейсніў.
Давайте поговорим теперь больше конкретно и вузка менавіта пра нямецкую палітыку ў дачыненні да Беларусі, палітыку, якую многія крытыкуюць, тым ліку ў Беларусі менавіта за яе, ну, як заяўляецца, пэўную прарасійскасць. Ну, будзем браць Меркель, паколькі яна так доўга кіравала Нямецчынай. І вось палітыка Меркель была приблизно такая, што трэба ўлічваць расійскія інтарэсы, калі гаворыш пра Беларусь і Украіну. І фактычна, па-за дужкамі гэта ўслых не гаварылася, але фактычна палітыка была такая, што Беларусь, ну, нейкім чынам успрымалася в сферы ўплыву Расіі, як зона інтарэсаў Расіі. Ці сапраўды гэта так, і ці можа гэта змяніцца ў новым нямецкім урадзе, які сфарміруецца ўжо, відаць, з новымі партыямі? Что тычыцца Ангелы Меркель, то тут трэба адзначыць, што Ангела Меркель прынцыпова падтрымлівала дэмакратызацыю Беларусі, яна прынцыпова падтрымлівала і падтрымлівае дэмакратычны рух, і яна суперажывае тым беларусам, якія змагаюцца за свабоду, і для яе гэта ў пэўным сэнсе і вельмі асабістая справа. Менавіта Меркель шмат разоў параўноўвала падзеі ў Беларусі ў мінулым годзе з падзеямі ў усходняй Нямецчыне ў 89 годзе, дэмакратычны рух, у якім яна асабіста ўдзельнічала. Гэта, так бы мовіць, адзін бок. Другі бок, гэта, канешне, тое, што Меркель у прынцыпе, і гэта даўняя традыцыя ў нямецкай знешняй палітыкі, разглядала постсавецкія краіны як прыярытэтную зону інтарэсу Расіі. Так бы мовіць, так, Германія і іншыя краіны Еўразвяза зацікаўлены ў дэмакратызацыі гэтых краінаў, падтрымліваюць дэмакратызацыю, але трэба дзейнічаць вельмі ўзважна, каб асабліва не пагоршыць адносіны з Масквой. Не раздражняць Москву, не выклікаць яе негатыўную рэакцыю. Менавіта так. Не раздражняць. Такія ўзважныя крокі, не раздражняць Маскву, бо калі пачынаеш раздражняць Маскву, то будзе вельмі дрэнна. І вось украінскі прыклад, тое, што адбылося ва Ўкраіне, а тут трэба ж падкрэсліць, што Нямецчына досыць моцна падтрымлівала Еўрамайдан і рух супраць Януковіча ва Ўкраіне. Калі адбыліся падзеі ва Ўкраіне, анексія Крыма, пачатак вайны на ўсходзе, дык гэта для Меркель і шмат якіх іншых нямецкіх палітыкаў стала прыкладам таго, што вось у дачыненні да Масквы трэба дзейнічаць вельмі асцярожна, бо будзе зусім дрэнна. Цяпер Меркель сыходзіць, яе кар'ера фактычна скончана, яна застанецца яшчэ пэўны час ва ўладзе, на чале ўрада, пакуль не будзе сфармаваны новы ўрад, і новы ўрад абяцае быць досыць цікавым. Ужо ідуць перамовы, ну гэта такія яшчэ першапачатковыя перамовы, сур'ёзныя кааліцыйныя перамовы пакуль не пачаліся, але ўсё кажа пра тое, што наступны нямецкі ўрад будзе ўрад пад кіраўніцтвам сацыял-дэмакрата Олафа Шольца, у які таксама увойдуць зялёныя і лібералы. Што тычыцца зялёных, і гэта менавіта ў знешнепалітычным накірунку вельмі цікава, фактычна гэта тая партыя, якая асабліва жадае ўзначаліць Міністэрства замежных спраў Нямецчыны і асабліва моцна ўплываць на знешнюю палітыку краіны. Паколькі тыя вынікі выбараў, якія адбыліся, яны, ну, у прынцыпе, даюць магчымасць і зялёным, і лібералам моцна паўплываць на наступны ўрад, а зялёныя, хутчэй за ўсё, возьмуць пад кантроль Міністэрства замежных спраў, дык ёсць досыць вялікая верагоднасць, з майго пункту гледжання, што нямецкая палітыка, знешняя палітыка зменіцца, і ў гэтай знешняй палітыкі каштоўнасці будуць іграць большую роль, чым яны ігралі раней. Раней яна была ўсё ж такі досыць прагматычнай. Зялёныя падкрэсліваюць тое, што яна павінна быць знешняя палітыка каштоўнаснай, і зялёныя выступаюць за асабліва жорсткую палітыку ў дачыненні да аўтарытарных рэжымаў ва ўсходняй Еўропе, маюцца на ўвазе рэжымы Пуціна і рэжым Лукашэнкі. А што зялёныя, яны будуць не баяцца вот тое самае, пра што вы гаварылі, рэакцыі Расіі? Ці яны проста людзі ўжо новага пакалення, якія проста сыходзяць з таго, што Расія не мае ніякага права фактычна заяўляць, што гэта вось є сфера інтарэсаў, а гэтыя краіны былога Савецкага Саюза самі павінны вырашаць свой лёс, і Расія не павінна ў гэта ўмешвацца?
Ну, сапраўды, кіраўніцтва зялёных і, дарэчы, таксама кіраўніцтва лібералаў гэта зусім іншая генерацыя палітыкаў. Кіраўнік партыі зялёных Анна-Лена Бербок, ёй трошкі за 40. Таксама трошкі за 40 лідару лібералаў Крыстіяну Лінднеру. Олаф Шольц, наступны канцлер, ну гэта іншая генерацыя, яму трошки за 60, і ён яшчэ, так бы мовіць, застаў вельмі моцна холодную вайну і ведае, што такое холодная вайна. Зялёны, для зялёных і для лібералаў, але перш за ўсё для зялёных, Лукашенко і Путін, а нават Лукашенко яшчэ ў большай ступені, чым Путін, увасабляе ўсё тое, супраць чаго зялёныя змагаюцца. Бо Лукашенко з яго палітыкай, з яго курсам, тым, што ён сёння робіць на мяжы, парушэнне правоў чалавека, фальсіфікацыя выбараў, нават такія рэчы, як сексізм альбо гомафобія. Гэта ўсё тыя рысы, якія для зялёных з'яўляюцца абсалютна непрымальнымі. Лукашенко для зялёных гэта прыклад такого архаізму, якому у Еўропе ў 21 стагоддзі не месца. І такой рэжым з пункту гледжання зялёных у Еўропе ў 21 стагоддзі проста не павінен існаваць. Таму яны заклікалі ўвесь час, таксама, дарэчы, як лібералы, дзейнічаць асабліва жорстка супраць Лукашенко. Дзякуй, Александр. Што ж, такі рэжым, як рэжым Александра Лукашэнкі, не толькі з пункту гледжання зялёных не павінен існаваць, а з пункту гледжання, здаецца, ўсіх разумных і адэкватных людзей. Вы слухалі размову. З вами был Віталь Циганкоў. У госцем быў гісторык з Нямецчыны Александр Фрыдман. Заставайцеся з Белсатам.